Сябры, прывітанне ўсім, з вами Ян Кадрашенко, за камерай Розмарынка. І мы выйшлі ў Пінск, каб даведацца, наколькі добра пінчукі ведаюць беларускія словы. Давайте пачнем. Итак, спадарня Ксенія, добрый вечар. Першае слово, якое я вам задам, гэта крыва-смок. Крывасмок? Не ведаю. Ну вось кроў, ведаеце кроў і смок, смокча. Ага. Смокча кроў. Вампір? Ну, амаль. Комар? Не. Кровопийца, да? Да, правильно, так. Шановная, ідзем далей. Конік. Лошадка. Не, гэта ўвогуле не лошадка. І пра яго песенька ёсць. Да, і пра яго яшчэ песенька ёсць. Абібок. Абібок? Угу. Ну, кажуць вось, ляжыце кабібок. Лежебока. Амаль, яшчэ варыянт ёсць. Які нічога не робіць. Так, лінцяй, бездельник, будем так. Смок, самое цікавае беларускамоўнае слово. Смок ляціць, дыхае агнём. Дракон? Правильно, дзякуй вялікі. Добрага вечара вам, усяго найлепшага.